Эпізод 4. Таварыства з неабмежаванай нахабнасцю. Баран быў непісьменны, але ўмеў чытаць тое, што было надрукавана вялікімі літарамі. Затое дробны друк выклікаў у яго вялікія цяжкасці пры чытанні. Цягам усяго жыцця ён ніводнага разу не прачытаў запар нават паловы кніжнай старонкі. Калі часам ён за гэта браўся, то стамляўся і знеахвочваўся, прачытаўшы усяго некалькі сказаў. Баран ніколі не хадзіў у школу, ніхто яго не вучыў. Разбірацца ў значэнні друкаваных літараў ён навучыўся сам, яму дапамагла вуліца, перадусім плакаты і рэкламы. Напрыклад, цыгарэты Ява. Гэтыя 3 літары раскрылі яму сваё значэнне, калі ён быў яшчэ малы. Спачатку ён пачуў гэтую назву, а потым змог адрозніваць яе на пісьме, параўноўваючы з іншымі надпісамі на плакатах ды шыльдах, напрыклад, Ада. Гэтак ён знаёміўся з асобнымі літарамі, а з часам пачаў іх спалучаць у склады і словы. Калі баран мусіў напісаць ліст у адзіночнай камеры ў турме, каб паразумецца з супольнікам, як гэта іншы раз здаралася, то ён выводзіў на паперы друкаваныя літары. Вельмі стараючыся, ён мог скласці некалькі важных для яго сказаў. Надзелены вялізнымі здольнасцямі, Алек Баран хутка вучыўся разнастайным рамёствам, меў магутную сілу волі і характару. Таксама немалы спрыт і жывы інтэлект, якія дазвалялі яму лёгка, хутка і трапна ацэньваць людзей і сітуацыі. Пагатоў дзіўна, што ён не даў рады з чытаннем і пісьмом. Так сталася таму, што ніхто не ўказаў яму шляху да навукі, а баран ніколі не меў уласнай кнігі, а друкаванае і напісанае лічыў недаступнымі для сябе рэчамі, забароненымі. І можа таму ў ім вырасла вялікая павага да тэарэтычнай навукі. Кнігу ён браў у рукі вельмі асцярожна, нібы асцерагаючыся, каб яна не разбілася. Перад кнігамі ён адчуваў сябе малым, недарэчным, бездапаможным. Навука была для яго чароўнай магіяй, якая давала людзям уладу над светам. А калі людзі не маглі яе дамагчыцца, маючы ў руках такую неверагодную зброю, то ён быў перакананы толькі таму, што былі фраерамі. Тут, я лічу, варта пазбегчы далейшых непаразуменняў і растлумачыць значэнне слова «фраер». Людзі аўтаматычна сумленныя, прашу прабачэння ў чуллівых чытачоў, таксама часта ўжываюць слова «фраер», акрэсліваючы гэтак нічыю недасведчанасць або глупства. У злодзеяў фраер азначае перадусім чалавека, які не належыць да свету злачынцаў. Тайны агент следчага аддзелу, гінт, мосер, сабака, лягавы. Гэта таксама фраер, хаця зладзейскія штучкі ён можа ведаць нават лепей за шмат якіх прафесіянальных злачынцаў. Яшчэ слова «фраер» выкарыстоўваюць у залежнасці ад патрэбы і сітуацыі. Купрын пісаў у адным са сваіх апавяданняў, што ў злодзея фраер гэта не пагардлівае слова, яно абазначае проста багатага пана, дадам, якога можна абрабаваць. Гэта няправда. Гэтае слова можна выкарыстоўваць па-разнаму, як, напрыклад, у цывілізаванай мове слова «сноп». Фраер, у залежнасці ад патрэбы, можна абазначыць і неразумнага, і непрадбачлівага, няўклюднага і няздольнага. Каб раз і назаўсёды патлумачыць гэтую справу, адзначу коратка. Свет у вачах злодзеяў дзеліцца на 2 асноўныя катэгорыі – блатныя і фраеры. Блатныя – гэта свае, а якія яны вы прачытаеце ў гэтых кнігах. А рэшта – фраеры самых розных гатункаў. Злодзей можа часам паважаць або захапляцца фраерам, аднак той заўсёды застанецца фраерам. Баран, выйшаўшы з дому ў горад, амаль заўсёды купляў газету. Ён насіў яе складзеную напалову ў руцэ, часам клаў у кішэнь. Баран не чытаў газет, ён шукаў у рубрыцы «Хроніка» выпадкі здарэнняў крадзяжоў. Калі ён знаходзіў нешта вартае ўвагі, апісанне ўласнай работы ці ўчынкаў знаёмых хлопцаў, то пакутліва будуючы склады расшыфроўваў змест. Акрамя прагі даведацца пра новыя трукі рыцараў адмычкі, ім кіравала і ранейшая звычка. Баран некалі займаўся далінай, або, як кажуць расейскія злодзеі, хадзіў па шырме.
Кішэнныя злодзеі звычайна працуюць, выкарыстоўваючы нешта як заслонку, якая прыкрывае іхнія рухі. Дзеля гэтага служыць капялюш, шалік, карціна, рамка, рукавічкі, у залежнасці ад спрыту і густу. Баран выкарыстоўваў газету, і хоць доўгі час ужо не быў кішэннікам, газеты па-ранейшаму купляў. Была ў гэтым і іншая рацыя. Чалавека, які мае ў руцэ ў кішэні або за адваротам пінжака газету, цяжэй западозрыць у прыналежнасці да рыцарскага ордэну з-пад знаку адмычкі, чымсьці некага іншага. Сёння баран таксама купіў газету на Саборнай плошчы і пайшоў на нізкі рынак. Ён спадзяваўся пабачыцца там у прытоне Цыпы з Казікам Марацкім, з якім не спаткаўся мінулым разам, бо тады перашкодзіла яму работа, а потым паўка, сабака Мілы, кантакты са швачкай, абсталяванне майстэрні. І так прамчаў час. Цяпер ён хацеў спатоліць цікавасць, што чуваць у Вільні, і думаў абмеркаваць з ім якое-кольвік новае заданне. Ён выдаткаваў амаль усё за апошні час на абсталяванне жытла, а на пошукі новай работы не меў часу. Прытон Цыпы быў тым месцам, дзе збіраліся зладзейская арыстакратія горада Менску. Сходка лічылася абсалютна бяспечнай, бо Цыпа ўмела здабыць прыхільнасць як звычайнай, гэтак і следчай паліцыі. Як кажуць злодзеі, і ментоў, і мосераў. Таму пра кожную аблаву, які здараліся зрэшты вельмі рэдка, яна ведала загадзя і была ў стане папярэдзіць або схаваць сваіх кліентаў. А калі нават яе не папярэдзілі, обшук таксама нічога б не даў. Логава мела сваіх вартаўнікоў і такія схованкі, што знайсці іх можна было б толькі збурыўшы сцены і сарваўшы падлогі. А для спалоханых вераб'ёў заўсёды было некалькі выхадаў. У Цыпы можна было вырашыць любую левую справу. Тут можна было знайсці скупшчыка на любы тавар, купіць фальшывы паспарт або долары, за 20 фальшывых плацілі 6 сапраўдных. Тут можна было набыць какаін ці марфін, ды раздабыць прылады, патрэбныя для крадзяжу. Не выходзячы адсюль, можна было ўладзіць не зусім легальны інтарэс у розных установах гораду, нават у тых, мэтай якіх і было выкрыванне такіх інтарэсаў. Адным словам, гэта была зладэйская біржа, інфармацыйнае бюро, працоўнае пасярэдніцтва і клуб. У кватэру Цыпы вялі з вуліцы каменныя сходы. Над дзвярыма вісела старая аблезлая шыльда, на якой ледзь заўважна віднелася чайная, а знізу было прыпісана «Цыпа-буф». Некалі там быў намаляваны чайнік, але цяпер ён разам з фарбай амаль знік. Баран увайшоў у бруднюю гарбатню, у якой каля сценаў стаяла некалькі столікаў і зэдлікаў чырвонага колеру. Памяшканне было пустое, як звычайна. Рэдка тут з'яўляўся выпадковы селянін або заблукалы месціч, які на здзіўленне ўладальнікаў замаўляў гарбату, якой тут ніколі і не было. Баран наблізіўся да доўгай стойкі насупраць дзвярэй. За стойкай гаспадарыла незвычайна прыгожая габрэйка, сястра Цыпы, рудая Ханна. Вогненная хваля запушчаных валасоў была сабраная на патыліцу вялікі вузел і ўяўляла з сябе нешта накшталт рамы для бледнага твару з чорнымі бровамі, пунцовымі губамі цудоўнай формы і з неверагодна пенкнымі вачыма. Ханна была не зусім нармальная, і жаніх атруціўся за некалькі дзён да вяселля. З таго часу ў дзяўчыны праяўляліся прыкметы псіхічнага нездаровя. Баран запытаў: «Нашыя ёсць?» Ханна доўга ўглядалася яму ў твар, як у пустое месца. Праз некаторы час яна адказала нізкім альтовым голасам: «Ёсць». Баран схіліўся, пралезшы пад стойкай, прайшоў у адчыненыя дзверы. Ён мінуў паўцёмны пакой, апынуўся ў доўгім карыдоры, які рабіў некалькі паваротаў, ствараў дзіўныя нішы і закуткі. Адсюль баран увайшоў у прасторны пакой, які злучаўся некалькі дзвярыма з рэшткай гасподы. Тут усё клеілася ад бруду. Паветра, напоўненае вільгаццю, смярдзела півам, падгарэлым алеем і часнаком. Да гэтага трэба было прывыкнуць, каб пачаць дыхаць без агіды. У пакоі, куды ўвайшоў баран, за доўгім сталом, накрытым сіняй цыратай, сядзелі 3 чалавекі. Панура яны ўзіраліся ў адзінокую пустую пляшку з-пад гарэлкі, што ўздабляла цэнтр стала.
Адзін з іх дыміў сігарэтай хціва, цягваючы ў лёгкія воблакі дыму, затрымліваючы іх там. Баран прывітаўся з прысутнымі, а кампанія трохі ажывілася. «Чаму ж ты тады не прыйшоў?» – запытаў Філіп Лысы, пазяхаючы і драпаючыся па галаве, якая толькі на скронях і ззаду захавала скупыя рэшткі валасоў. «Я не мог, інтарэс трапіўся». Філіп кіўнуў яму галавой, зноў пазяхаўшы, прамовіў: «А Казік тады да 3:00 чакаў. А сёння яго няма?» «Быў, пашоў з Янкам павука глядзець. Зараз маюць вярнуцца. Казалі, што работа гарантаваная і так далей». Ён зноў шырока пазяхнуў. Навогуле ён пазяхаў часта і лічыў гэта прыкметай добрага выхавання. А сваё любімае «і так далей» уплятаў усюды, не зважаючы на сэнс. Філіп Лысы апранаўся элегантна і вельмі любіў моднае адзенне. Ён надзвычай пераймаўся адсутнасцю валасоў на галаве, таму ператрос усе менскія аптэкі і медычныя склады ў пошуках самага надзейнага сродку для росту валасоў. Хлопцы ведалі пра ягоную слабасць, незважаючы на тое, што ён быў шанаваным злодзеем, часта жартавалі з таго, граючы розныя фантастычныя сродкі і метады, якія б мелі б вярнуць яму ранейшыя кудзеры. Філіп выглядаў досыць камічна. Высокі, лысы, з доўгім носам, чырвоным на самым кончыку. Губы ў яго заўсёды былі пагардліва надзьмутыя. Выраз твару ў яго увесь час быў такі, нібы ён напіўся рыцыны. Бляклыя вочы, нібыта вымытыя ў хлёрцы і вышараныя сродкам для чысткі металу, былі крыху вылупленыя. Позірк крыху бяздумны. Аж дзіва брала, што яго кахалі кабеты, але цымус быў у тым, што ён вельмі лёгка заваёўваў іхняе сэрцы, прычым бегалі за ім не з-за падарункаў у выглядзе рэчаў ці ўбораў, а ад сапраўднага кахання. Ён быў, як і баран, медвяжатнікам, хоць не грэбаваў і іншай работай. Такі гігант меншага рангу. Другі прысутны ў пакоі, малы немалады чалавек, узрост якога было цяжка вызначыць, не ведаю, ці яму было 35 гадоў ці 55, з шэрым, нібыта гумовым тварам. Падавалася, калі ўзяць яго за вуха і пацягнуць, то яно можа дастаць да носа. Калі ён бязгучна смяяўся, то ягоныя губы шырока расцягваліся ў бакі, нос з'язджаў уніз, а вочы як бы знікалі ў сетцы зморшчынаў. Гэта быў прафесійны даліншчык. Ён працаваў добра, але не меў удачы. Ён рэдка зрываў вялікія кушы, але сам досыць часта трапляў у кіч. Яго называлі прафесар за дзіўную любоў да незвычайных словаў і выразаў. Гэтым ён нагадваў Стася Рамізніка, і баран, слухаючы кожнага паасобку, думаў, каб іх разам звесці і напаіць, то шмат цікавага пачуў бы. У Варшаве, адкуль паходзіў прафесар, яго называлі певень. Пэўна, праз малы рост, заўсёды крыху назад адкінутую галаву і асаблівую прычоску. Валасы з 2 скроняў ён зачэсваў уверх. Такі пеўневы грэбень. Трэці прысутны ў пакоі мужчына – гэта гліст, шніфер. Без сумневу, ён быў найлепшым злодзеем гэтага гатунку ў горадзе. Гліст вылучаўся тым, што гаварыў ціха, таямніча, ледзь не шэптам, але заўсёды з перабольшваннем. Галава ў яго была, ведаеш, як бочка, каб я так жыў. Выгляд ён таксама меў адметны. Ён быў доўгі, як кій, кашчавы. Ходзячы, ён неяк гратэсна перакульваўся з боку на бок, назад і ўперад. Ён выглядаў як складная рулетка са зваротнай спружынай, якая ўмее хадзіць. Глянеш на яго і здаецца, што ён не пройдзе праз пакой, не пераварнуўшы крэслаў, стала, нават шафы і печкі, не кажучы ўжо пра дробнае начынне і рэчы. Як такі можа быць начным кватэрным злодзеем? Але гэта была толькі ілюзія. Калі надыходзіла ноч, гліст ператвараўся. Ягоная паходка станавілася пэўнай і эластычнай. Рухі рабіліся зграбныя, дакладныя, а з вачэй знікала млявасць. А ўначы падчас задання ён рухаўся ў цемру незнаёмай кватэры сярод людзей, якія спалі, з такім спакоем, спрытам і грацыяй, што ніхто б з ім не зраўняўся.
Ці ў яго былі, як казалі злодзеі, кацячыя вочы, ці нейкія асаблівыя органы адчування? Цяжка сказаць. Але ён славіўся дакладным выкананнем самых цяжкіх справаў. Калі аповеды пра тое, што гліст нават з падсонных можа выцягнуць прасціны і былі перабольшваннем, то дакладна вядома, што ён быў у стане выцягнуць ключы з-пад падушак змораных сном гаспадароў і найстаранней абшукаць усю кватэру. Баран пачаставаў прысутных цыгарэтамі і запаліў сам. Заўважыў кнігу, якая ляжала на стале ў хлебных крошках. Узяў яе ў руку і павольна прачытаў. Арыфметыка. Глянуў на прафесара і прабурчэў. Пра што тут рысуюць? Прафесар варухнуўся, адкашляўся ў кулак і падняў уверх бровы. Гэта такая навука, як, напрыклад, геаграфія. Толькі геаграфія больш патрэбная кандуктарам у цягніках і іншым хімікам. А гэта для купцоў. Каб ім было лягчэй пыл у вочы людзям пускаць і гэтак далей. Умяшаўся Філіп Лысы. Ну так, яна і для астраномаў патрэбная, каб вызначаць, якое будзе надвор'е, працягваў сваю лекцыю прафесар. Гэта бадай ужо вялікія хітрыкі, падтрымаў Баран. Вядома, што хітрыкі, ажывіўся Філіп. Я ведаў аднаго такога хама. Дык ён таксама меў кнігу, дзе пра надвор'е пісалася і гэтак далей. Каляндар называецца. Гэты ёлапень вычытаў там, што цэлы тыдзень не будзе дажджу і так далей. Ну і наняў работнікаў сена касіць. Праца была аж дым курэў. А тут раптам на 4-й дзень, як уваліць дождж і так далей. Усё сена яму ў рэчку знясло. Ну, там зусім іншае, аўтарытэтна прамовіў прафесар. Календары складаюць розныя там варажбіткі і знахары. Астраноміяй толькі найбольшыя купцы і генералы займаюцца. Але ж той хам і даў маху, выходзіць, што ўкляпаўся і сам сабе ў твар напляваў, сказаў Баран. А ведаеш, што ён з календаром зрабіў? Ну, прывязаў да яго камень і хлюсь у сажалку. От дурны, цвёрда секануў у стол далонню прафесар. Чалавек з элементарным разуменнем ніколі б такога не зрабіў. Гэта таксама, как у нас некаму работа не пайшла, а он бы отмышки выкінуў у туалет. А я так сабе думаю, зрабіў выснову пасля пэўнай задумы Філіп. Што той хам з календаром дык здурнеў, бо кнігі яны ж вельмі шкодныя, і ў галаве ад іх можна ўзнікнуць такая мешаніна. А ёсць і такія, што зусім вар'яцеюць. Чытаюць і самі давай пісаць. Вось Абрам пісаў і дапісаўся. Гэта піва з іншай бочкі, сказаў прафесар. Яны пачалі размаўляць пра затрыманне Абрама Геблема, які меў манію пісаць уласнае прозвішча на кожным абрыўку паперы, у кніжках, нават у платах каля брыдкіх словаў, што ўтварала незвычайнае спалучэнне, так што з яго смяяліся. Нядаўна ўзялі павука, абкралі краму. Усё даставілі да скупшчыка і атрымалі капусту. Абрам забраў сваю долю і даўся на хованку, выпіў і лёг спаць. І нават не сняцца яму, што яму кайданкі ўжо рыхтуюць. А тут гінты прыходзяць і вяжуць яго. А ён упёрся. Там і там быў у тую пару, той і той яго бачыў. Магу сведкаў прадставіць. А яны адно смяюцца. Толькі на Серпухаўскай, дзе быў следчы аддзел, яму паказалі паперу, якую ён выкарыстаў, справіўшы патрэбу, і пакінуў за крамай на зямлі. Там, як у грамаце, было выпісана шматкроць. Абрам Геблем, Абрам Геблем. Ён ледзь не ашалеў, так шкада яму было. А таксама шанаваны злодзей. У гэты момант азваўся Філіп Лысы. Я таксама з адной такой кнігі меў прыгоды. Пальнуў яе на сцежцы вечарком у аднаго фраера ў скверы і так далей. Для жарту. Няхай пашукае, бо што мне з той кнігі? Прынёс яе да хаты, думаю, дам дзецям, будуць караблікі рабіць і так далей. Але разгарнуў і чытаю адну старонку, потым другую. А пазней пайшло і паехала. 2 тыдні так чытаў. І што ж там было?
зацікавіўся прафесар. Пачакай, не спяшыў перад бацькі ў пекла. Бурнуў Філіп, які быў вельмі ганарысты. Ну, дык што ж там было? Прафесар выказваў штораз большую зацікаўленасць. Што было? Тое было, што зямля... Філіп вылупіў і так вырачаныя наверх вочы. Круглая. Злодзей акрэсліў у паветры кола далоні. Як кавун. А мы на тым кавуне жывем, па ім ходзім. Лухта! Трагічна ўздыхнуў, упершыню за ўсю размову адазваўся Гліст. Ну, а гэта значыць, ажывіўся баран, не ўсе ходзяць нармальна, некаторыя галовамі ўніз. Гліст зайжоўся безгучным смехам. Прафесар хацеў нешта ўставіць, але Філіп затрымаў яго рухам рукі і далей цадзіў урачыста. І што яна? Тут ён зрабіў даўжэйшую паўзу, а потым кінуў як бомбу. Круціцца! Як кола ў аўтамабілі, толькі яшчэ хутчэй. Гліст зноў зарагатаў. І што ў ёй усярэдзіне агонь заўсёды гарыць, а мы ходзім як па шкарлупінні ў яйку. Чаму ж тагды ног не папякаем? Зноў прашаптаў Гліст. А чаму нафта не запаліваецца? Яна ж таксама ў зямлі. Баран агаломшыў Філіпа сваім пытаннем. Менавіта, згадзіўся Філіп, узняўшы ўгору бровы і пальцы. Гэта ж я, хлопцы, з дому спачатку баяўся выйсці. А раптам, думаю, сарвуся з гэтага кавуна і палечу ў свет. Але пазней я зразумеў, што гэта ўсё абы што. Некі фраер хацеў іншым фраерам пусціць пыл у вочы. Але я не дамся абуць мяне ў лапці. Пасля гэтых словаў Філіп шырока пазяхнуў і абвёў прысутных позіркам. Прафесар быў што выбіты з сядла, але спрабаваў бараніць навуку. Ён зрабіў сур'ёзную міну, звёў бровы і выдаў. Ну, ведаеце, кніжка кніжцы не раўня. Яны ўсялякія бываюць. Так, згадзіўся Філіп, яны бываюць розныя. Тоўстыя, тонкія, з чырвонай вокладкай, з зялёнай, з карцінкамі таксама ёсць. Але ніякага пажытку з іх няма, толькі адно марнаванне паперы. А калі і ёсць разумнейшы, то не таму, што кнігі чытае, а толькі таму, што ён не лунае ў аблоках. А адкуль зрабіў пастку прафесар? Людзі набіраюцца розуму, калі не з кніжак. Філіп пагардліва прасоп і звысоку паглядзеў на прафесара. Ад іншых разумных людзей вучацца, вось што. Гэта як шчаня ад старога сабакі альбо кацянё ад ката. І гэтак далей. Навуковая дыскусія трывала б, магчыма, яшчэ доўга, але ў пакой увайшла Цыпа. Калі рудая Хана была вельмі прыгожая, то Цыпа, ейная сястра, старэйшая толькі на пару гадоў, была нібы ўвасабленнем брыдкасці. Перадусім яна была неахайная, заўсёды запэцкана нейкім тлушчам перад сукні, з-пад якой вылазілі канцы паласатых мультанавых панталонаў. Твар у яе быў кашчавы, зялёны, дэфармаваны, губы сінія, брові адсутнічалі. Павекі пачырванелыя, вочкі ляталі ў налітых крывёй вачніцах. Валасы хутчэй пепялістага колеру. Цыпа падашла да барана і таямніча прыжмурыўшы адно вока, ціха прамовіла. Ну і што пан Алек скажа? Жывецца памалу, адказаў баран. Вось дай нам 2 пірамідкі сівухі, але ведаеш, мікалаеўскай. Глядзі толькі занадта ўжо не падлізвайся, я гэтага не люблю. Ну і закускі. Есть шупак по-нашему. Давай. І булачкі салодкія, як цукеркі. Цягні. Не паспела Цыпа выйсці з пакою, як дзверы адчыніліся, ўсярэдзіну ўвайшлі 2 мужчыны. Адзін высокі, шчуплы, вельмі гнуткі і тонкі. У яго былі шэрыя вочы, густыя цёмныя бровы і вельмі сімпатычная усмешка. Гэта быў слынны варшаўскі злодзей, Янка Залаты Зуб. З прафесійных прычынаў Залаты Зуб даўно ўжо быў заменены на белы, але мянушка пайшла за ім у свет. Другі мужчына быў сярэдняга росту, ягоны твар меў вельмі правільныя рысы, але ў той жа час вельмі пасрэдныя. Вылучалі яго толькі надзвычай малыя, нібы жаночыя прыгожай формы вушы. Гэта быў Казік Марэцкі.
віленскі злодзей і даўні супольнік ды калега барана з работаў і турэмных адседак. Казік меў сваю прымаўку, той існы, а ягоны піджак быў у беспамылковым указальнікам настрою. Гэткі псіхалагічны барометр, як у жардоне шапка, які бездакорна сведчыў пра настрой уладальніка. Калі расшпіленыя рукі ў кішэнях, казік пры грашах і добра пачуваецца. Калі зашпілены, ўсё кепска, да халеры клопатаў і ў дадатак мортус даціскае. Затое Янка Залаты Зуб аніякага барометра не меў і заўсёды быў у цудоўным настроі. Ягонай любімай прымаўкай было «Фаранак, не рабі ветру». Калі новапрыбылыя пераступілі парог, баран выкрыкнуў цыпе, якая акурат выходзіла: «Дадай яшчэ адну пляшку!» Казік Марацкі расказваў барану пра Вільню. «Паскудна там, работы ніякай няма, усе ходзяць п'яныя ад голаду, увесь горад у стужках шпацыруе. Цяпер троху лепей, але я быў на выставе, думаю, паскудна. Калі мяне зноў павяжуць, то загнуся на нарах. Таму абрабіў лакцейку, 77 рэчаў, запас і папёр сюды». Пакуль кампанія размаўляла, папіваючы гарэлачку, у пакой увайшоў мужчына сярэдняга росту з вельмі вясёлай усмешкай і задаволеным позіркам. Уваходзячы, ён насвістаў нейкую полечку. «Дзверы зачыняй!» – кінуў яму ад стала Янка Залаты Зуб. «Ён удома не меў дзвярэй», – сер'ёзна прабубніў Філіп Лысы. «А куды яны падзеліся?» – падняў угоры бровы Янка Залаты Зуб. «Карова языком злізала, бо яны з соломы былі», – абвясціў Філіп. Але новы госць, зусім не звяртаючы ўвагі на кепікі, прысвістваючы прывітаўся з прысутнымі і свабодна размясціўся на крэсле, неяк міла і як бы крыху іранічна усміхаючыся. Гэта быў Пэт. Больш дакладна паэт, але нехта, звяртаючыся да яго, згубіў гук «а», так і засталося. Злодзеі назвалі яго паэтам, бо ён вельмі любіў гаварыць у рыфму. Вось і цяпер, усеўшыся каля стала і, відаць, маючы на ўвазе ранейшыя насмешкі, ён прамовіў: «За сталом сядзяць і 100 слоў сіпяць». «Ці бачыў ты кітайскага паэта?» – запытаў у Янкі Філіп Лысы. Той паціснуў плячыма. «У Кітаі малююць паэта заўсёды вярхом на свінні», – не даваў спакою Пэту Філіп Лысы. Пэт не пакрыўдзіўся і сказаў адказ: «Усё правильно, на свіні едзе, мае рысу місу, а свіння лыса». Усе зарагаталі, зразумеўшы намёк на Філіпа, а Гліст гучна вышаптаў: «Усё ў рыфму, увесь час складна». «Бо гаварыць я ўмею вельмі ладна», – працягваў Пэт. Яны выпівалі вельмі ўмерана. Янка Залаты Зуб, робячы тэатральныя жэсты і міны, расказваў прафесару пра нейкую сваю незвычайную работу. Прафесар прыкідваўся, што ўважліва слухае, а сам думаў пра нешта іншае. «Ну, разумееш, прыходжу туды і ломікам распорваю дзверы. Уваходжу. Палац! Адзін бліт. Срэбра не бяру, цяжка несці. Толькі бліт і шкельцы. На 600 000 усяго было. Ледзь я вынес. Так, братка, жылося. Чалавек не дбаў пра верх паліто. Ён мог быць за 50 рублёў, але падшыўка царская за 5000, так». Баран размаўляў з казікам, а адным вухам слухаў Янкаву балбатню. Яго раздражняла, калі з камара каня рабілі. Пагатоў гэта дазваляў сябе не шпанюга, а салідны злодзей. І ўцюхваў не фраеру, а таксама блатному. Калі Янка гаварыў пра 5000 за падшыўку паліто, то моцна перасалоджваў рэчаістасць. Неспадзявана ўвагу ўсіх прысутных прыцягнуў Гліст. Ён не звяртаўся ні да каго канкрэтна, гаварыў як звычайна ціха і таямніча. «Ведаеце, хлопцы, што мне прыснілася, што курыца знесла яйка, адышлася глядзець на яго і аблізваецца. Што б гэта значыла?» «Глупства», – выявіў Філіп Лысы. «Сапраўднае глупства», – пацвердзіў прафесар. «Бязглуздзіца і заалагічная немагчымасць». Усе замаўкаюць і са схаваным захапленнем глядзяць на прафесара. А той нацягнуў сціпленькі выраз твару,
Гэта яшчэ нічога, пачакайце, я вам лепей загну. Добрае ў цябе логава? Запытаў баран у казіка. Не вельмі весела там, але неспакойна. Дзіва, што не хапануць усіх. Прыходжу я ўчора, грамафон раве, бутэлькі звяняць. Печаная гусь на стале, на ложку Марыся свае граблі разваліла. Рай! Але калі там жыць, то раз-два і павяжуць. Баран хвіліну нешта абдумываў, а потым сказаў. Хочаш, тут дам табе іншую хованку, там будзе і выгодна, і спакойна. Ён меў на ўвазе сваю нядаўную кватэру ў Кацярыны сперды. Дай 5, узрадаваўся казік, працягваючы ладонь. Яны паручкаліся. Маеш якія рэчы? Ёсць троху барахла. Я пашлю па іх грамадзяніна, ён мігам падскочыць, а потым пойдзем разам на камароўку. Баран выйшаў з пакою і знайшоў цыпу. Загадаў ёй паклікаць грамадзяніна. Гэта быў дэкласаваны інтэлігент. Некалі ён меў у Арле ўласную камяніцу і нейкі заводзік. Адтуль даў драбака ад бальшавікоў. У Менску ён пачаў круціцца пасярод падазроных асобін. Пасярэднічаў на рынку ў продажы розных рэчаў, пісаў злодзеям заявы і лісты, урэшце прывык да іх і палюбіў. Яго заўсёды можна было знайсці на нізкім рынку або ў бліжэйшых прытонах. Злодзеі адчувалі да яго пагарду, як да шпагата, але сваімі добрымі манерамі ды ветлівасцю ён выклікаў павагу. Часам з яго пакеплівалі, але ніколі не ўкрыўдзілі. Свет злачынцаў, у якім нечакана апынуўся грамадзянін, яго спачатку напалохаў, але потым надзвычай зацікавіў. Ён зразумеў, што ў гэтым асяроддзі кіруюць крыху хаатычныя, але прадуманыя законы. Яму стала ясна, што ў ліхадзеяў існуе ўласная этыка, правілы, сярод якіх нельга парушыць беспакарана. Тут свае правы, традыцыі і звычаі. Ён знайшоў сярод злачынцаў шмат адметных людзей, арыгіналаў, якія мелі моцную волю і выбітыя здольнасці. Яго ўражвала тое, што яны, звычайна неадукаваныя, амаль з дзіцячымі ўяўленні пра тэарэтычныя навукі, былі ледзь не геніямі ў практыцы. Напрыклад, амаль беспамылкова маглі ацаніць любую асобу ў натоўпе. Іхныя вочы выцэплівалі адтуль шпіцля, бандыта, фраера. Гэта выглядала так, нібыта кожны чалавек меў у іх прылеплены цэтлік, які акрэсліваў ягоныя ўнутраныя ўласцівасці і месца ў грамадстве. Спрыт злодзеяў, гаворка пра салідных злачынцаў, фірмовых, а не пра нікчэмных хапуноў і дылетантаў. Іхняя хуткасць у працы і прыняцці рашэнняў ашаламлялі яго. Іх фанфаронства і самахвальства аднаго перад адным былі забаўнымі і хутчэй прываблівалі, чым зняахвочвалі. Вялікае захапленне выклікала яго вернасць слову. Ён не ведаў выпадку, каб злодзей, яшчэ раз пазначыў, пародзісты, падвёў, не выканаў абяцання, выказана нават без адмысловых закляццяў, як у грамадстве сумленных людзей. Клянуся, часта ляціць у паветра і, прагучаўшы, амаль адразу знікае. Слова злодзея мела для яго абсалютную каштоўнасць, бо яно яго ні разу не падвяло. Злодзеі часта з яго жартавалі, але гэта яго не абражала, ён толькі распазнаў іх незнарок вялікіх, шодрых, добрых дзяцей, якія толькі таму сталі злачынцамі, што найчасцей былі занадта добрыя, шчырыя, адважныя, каб утульна пачувацца ў статку, каб не ўзбунтавацца, не пайсці ўласнай, хоць і рызыкоўнай сцежкай. Паклікалі грамадзяніна. Яго знайшоў адзін са шматлікіх сыноў цыпы. Менавіта яны чуйна трымалі варту на вуліцы, і нішто не магло схавацца ад іхніх вачэй. Грамадзянін увайшоў у памяшканне, адной рукой папраўляючы жахліва брудны змяты каўнерык, а другой закручваючы вус. Яму было ўжо добра за 50, ягоны твар быў з арыстакратычнымі рысамі, але разам з тым тыповы для п'яніцы. Ён павітаўся з усімі кіўком галавы, а барану падаў руку. А што пан мае для мяне новага? Зараз скажу пра мой баран. Махні, пане, сабе для разагрэву. Калі грамадзянін выпіў, баран даў яму грошы, каб наняць фурманку, і загадаў забраць і прывезці сюды рэчы казіка Марэцкага.
Баран піў, размаўляў, слухаў жарты калегаў, але ягоныя думкі бесперастанку вярталіся да Паўлінкі. Нарастала ў ім, выбівалася з цёмных куткоў жыцця кахання да дзяўчыны, пачуццё, якога ён дагэтуль не зведаў, хоць меў шмат палюбоўніц. Сярод іх былі і выдры, ласыя на грошы, але былі і бескарыслівыя. Ён браў іх рэзка, амаль абыякава, часта з пагардай, але не кахаў аніводнай. Калі яму даводзілася чуць гісторыі пра палкае каханне, што нехта там ашалеў ад пачуццяў ці атруціўся, то баран шчыра гэтаму дзівіўся і паблажліва ўсміхаўся. Ён лічыў гэта дурноццем, перабольшваннем або своеасаблівай малахольнасцю. Цяпер і яго гэта закранула, неспадзеўкі, напоўніцу, як гарачка. Казік Марацкі, які ведаў барана шмат гадоў, заўважыў, што прыяцель надзіва сумны і няўважлівы. «А што ты такі, як лімон укусіўшы, нос звесіў? Га?» «Галава баліць», – адказаў баран. «І я, халера, хварэю», – прызнаўся Казік. «Згаладаў у вільні на кічы. Ужо думаў, што дам дуба. Калі б распрануўся, то адныя коскі». «Тут адрамантуешся», – кінуў збоку Філіп. «Акрыяеш, як чорт на жуках у траўні», – дадаў Янка залаты зуб. «З аднаго боку гэта рацыя, а з другога сітуацыя», – улез Пэт. Прафесар, дзівачна дэфарміруючы гумовы твар, рысуючы пальцамі ў паветры, расказаў глісту пра свой арышт. «Кажа мне, ты рэцыдывіст, і таму будзеш тэрмінова адданы пад нагляд паліцыі, а я да яго. Вы не можаце быць такім нетактоўным». Гліст хруснуў суставамі рук і ціха прамовіў. «Хацелі сябе засадзіць». Філіп Лысы, які некаторы час прыслухоўваўся да іхніх размоў, нічога не зразумеў, пагарліва засоп носам. «Размаўляюць, як курыца з ракам. Альбо як пятрушка з пастарнакам», – дадаў Пэт. Зрабілася цёмна. Цыпа запаліла лампу, якая вісела на дроце пад столлю. Баран, Казік Марэцкі, Янка Залаты зуб і Філіп Лысы абмяркоўвалі падрабязнасці запланаванага на найбліжэйшыя дні крадзяжу. Работу знайшоў Філіп Лысы. Гэта ён нядаўна адкрыты на вуліцы Каломенскай паліцэйскі кааператыў. Філіп даўно заўважыў, што рамантуюць стары занядбаны будынак, час ад часу прыцягваючы побач. Ён сачыў за працэсам. Калі будынак быў папраўлены, яго пачалі абсталёўваць унутры. Такія новыя крамы – гэта мілая знаходка для злодзеяў, бо звычайна іх слаба і няўмела ахоўваюць. На гэты раз работа асабліва зацікавіла Філіпа тым, што памяшканне належала паліцыянтам. Філіп штораз часцей з'яўляўся на Каломенскай вуліцы, альбо мімаходзь прыглядаўся да паступовага заснавання кааператыву, альбо хітра распытваў людзей, якія працавалі ў памяшканні, пра розныя цікавыя для яго дэталі. Ён рабіў гэта, прыкрываючыся тым, што сам хоча ўзяць в арэнду памяшкання пад гандаль, або як купец прапаноўваў матэрыялы, патрэбныя для абсталявання крамы. Над дзвярыма ў крамы нарэшце з'явілася новенькая шыльда. Унутры ўжо было даведзенае да ладу. Аднойчы тады пачалі завозіць тавары. Соль, муку, каву, крупы, гарбату і гэтак далей. Філіп паведаў ім сваім супольнікам пра новую работу. Краму дакладна агледзелі, але пастанавілі пачакаць найлепшага тавару. Забавіў кааператыў, які распачаў сваю дзейнасць. Даставілі партыю мануфактуры, а назаўтра падвезлі шмат рознага абутку і скуры на падэшвы. Злодзеі пагадзіліся, што работа ўжо саспела, і варта было абрабіць павука. Акурат цяпер яны раіліся, як правесці крадзеж. Баран слухаў, не ўдзельнічаў у нарадзе, хоць ягоныя меркаванні цанілі б найбольш. Ён слухаў, бо дакладна не ведаў усіх акалічнасцяў, толькі чуў ад калегаў. Янка прапанаваў махануць павука вечарам, адразу ж пасля закрыцця крамы. Філіп пагаджаўся з ягоным планам, але Казік не выказаў вялікага энтузіязма і праз момант звярнуўся да барана. «А ты як думаеш?» Баран паклаў далонь на стале і сказаў павольна, рашуча. «Першы раз трэба зрабіць усё чыста, нічога не пакінуць. Трэба мянтам нос уцерці, як мае быць. Найлепш абрабіць павука ў дзень,
падчас перапынку на абед. Прыехаць з патокам, загрузіць усё і да скупшчыка. За 2 гадзіны можна і работу скончыць, і тавар скупчыку завесці, і паток на место даставіць. Усе маўчалі, пагрузіўшыся ў думкі, узважалі прапанову. Іх агаломшыла прастата баранавага плану. Яны адразу ж зразумелі, што гэткі спосаб работы будзе самы прыбытковы, самы бяспечны і разам з тым вельмі эфектны. Яны пачалі з запалам абмяркоўваць дэталі задання, апошнія цяжкасці, як раздабыць павозку. Баран узяў гэта на сабе. Ён хацеў вырашыць гэту справу з дапамогай Стася рамізніка, які мог бы, як меркаваў Алік, даць свайго каня, а воз пазычыць у шлём і гоя, знайшоўшы адпаведную прычыну. Злодзеі пастанавілі цюкнуць мянтоў адразу, як толькі баран знойдзе павозку. А баран намерваўся зрабіць гэта яшчэ сёння. Заўтра ўсе акалічнасці мелі канчаткова высветліцца. І тады быў бы прызначаны дзень крадзяжу. Знайшліся грошы на наступную порцыю гарэлкі. Зрэшты, цыпа ахвотна давала яму крэдыт, бо ведала, што салідныя злодзеі не падвядуць яе пад дурную хату. Настрой ва ўсіх крыху палепшаў, іх ажывіла перспектыва цікавай прыбытковай работы. Тым часам грамадзянін, які грошы на фурманку пакінуў сабе, прынёс рэчы Казіка Марацкага, складзеныя не надта вялікую картонную скрыначку. З камічнай элегантнасцю ён наблізіўся да барана і падаў яму рэчы, як на падносе. «Калі ласка, пане Александр, загад выкананы». Баран, якому вельмі падабаліся добрыя манеры і ветлівасць грамадзяніна, пасадзіў таго каля сабе і частаваў гарэліцай. Грамадзянін хутка ахмялеў. У яго была слабая галава, ад таго ён кепска харчаваўся. Таму алкаголь адразу даў яму ў чэрап. «Ну, грамадзянін, праспявай нам што-небудзь», — звярнуўся да яго Філіп Лысы, паміргваючы прыяцелем. Іншыя злодзеі падтрымалі яго просьбу. Грамадзянін абвёў мутным позіркам людзей навокал і квола ўсміхнуўся. Ён ведаў, што голас у яго слабы, прапіты і хрыплы, але яму не хацелася расчароўваць гэтых файных хлопцаў, якіх ён некалі называў вельмі коратка «жулікі». Ён прыпадняў бровы, нахмурыў лоб і начаў спяваць адзіную песню, якую ведаў, псеўдазладзейскую або хутчэй псеўдацюрэмную. «Сяжу я ў цямніцы, сяжу я ў астрогу, ліхія жаўнеры узялі ў аблогу». Зладзеі і прастытуткі вельмі любяць песні пра людскую нядолю. Яны будуць слухаць нават самае нізкапробнае і вельмі легко расчуліваюцца. Таму і песня грамадзяніна, зрэшты вядомая ім насуперак ягоным чаканням, не выклікала смеху. Усе слухалі яе ахвотна, а некалькі галасоў нават падцягнулі прыпеў. «Прапаў я, хлапчына, загінуў за кратамі, і год за гадочкамі лічу, як пракляты». Твары прысутных, асабліва вочы, цалкам змяніліся, зрабіліся мяккімі, летуценнымі, дзіцячымі. А грамадзянін, агалошаны прыхільнасцю, спяваў усё лепей, а прысутныя слухалі яго уважліва, часам падхопліваючы спеў. Калі гэтая песня скончылася, спяваць пачаў Казік Марэцкі. Ён завёў вядомую ў нізах грамадства песню «Яблычак», якую спарадзіла рэвалюцыя, якая стала надзвычай папулярнай у турмах сярод вязняў. Гэтую песню савецкія ўлады пачалі пераследаваць, бо яна ўсё больш рабілася сатырай на бальшавіцкі лад і яго заганы. З кожным разам песня гэтая ўзбагачалася новымі куплетамі, якія прыдумляліся нечакана, плылі з вуснаў у вусны і гучалі па ўсёй Расіі. «Эх, яблачак, куды коцішся, ад чакістаў ты не вароцішся». Казік спяваў. «Эх, яблачак бы залаты, а камісары сучыны сыны. Эх, яблычак маладзенькі, а жыццё жыгана не пячэнькі». І гучалі, плылі ў паветры ўсё новыя радкі новай песні, якая распавядала пра цяжкую долю злодзея. Песня нібы скардзілася, а яе словы стукаліся аб брудныя сцены і заміралі ў кутах. «Ведаеце што, пане Александр?» — звярнуўся да барана грамадзянін. «Гэта незвычайная рэч, ваш інтэрнацыянал, так,
Гэта інтэрнацыянал абездоленых людзей, бедных, няшчасных, як вы, як я, усіх абдзеленых, пакінутых без спадчыны. Усё адно калі, дзе, у якіх абставінах. Гэта гімн і пратэст тых, у каго забралі магчымасць жыць. А за тое, што яны асмеліліся змагацца за сваё існаванне, іх назвалі злачынцамі. Грамадзянін схапіў далонь барана і моцна яе сціснуў, а з вачэй яго паляцелі слёзы. Здзіўлены баран глядзеў яму ў твар і хмурыўся. Ён намагаўся зразумець гэтага фраера, якому беднасць толькі на старасці гадоў расплюшчыла вочы і паказала жыццё такім, якое яно ёсць сапраўды. І праўдзівыя абліччы людзей. Эх, яблычак, сэрца баліць, а бядак малады ў турме сядзіць.